У галаве зноў пачаўся гэты знаёмы шум. Думка пра тое, што нічога не атрымаецца, альбо што усе ўжо даўно наперадзе. Яны гучаць вельмі ўпэўнена, як факт, амаль як прысуд. Але сёння я спрабую новую штуку. Я гляджу на іх і кажу, я магу не пагаджацца. Гэта дзіўнае адчуванне, бо мы прывыклі верыць усяму, што кажа голас унутры, асабліва, калі ён кажа гадасці. Здаецца, што калі я гэта адчуваю, думаю, значыць, гэта праўда, але не. Думка можа прыйсці. Яна можа быць гучнай, навязлівай, нават страшнай, але я не абязана ёй верыць. Я магу пакінуць яе ў пакоі, як уключанае радыё, якое нехта забыўся выключыць. Гэта проста шум, гэта проста набор слоў, які падкінула стомленасць альбо мінулае. Я магу з гэтым не пагаджацца, і гэта маё права. Не браць гэтую думку ў рукі, не разглядаць яе, не рабіць яе сваёй праўдай. Я застаюся тут, а думка няхай гучыць. Мне зусім не абавязкова з ёй пагаджацца.